Думаў, што схаваў надзейна, але глыбока памыляўся. Гомельскія праваахоўнікі не дапусцілі ў продаж больш як тонну нелегальнага спірту. Натурпрадукт храніў у сваім гаражы 52-гадовы жыхар абласнога цэнтра. Партыя кантрафактнай прадукцыі была выяўлена супрацоўнікамі аддзела па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі савецкага раённага аддзела ўнутраных спраў. Бутылямі з медыцынскім спіртам была застаўлена амаль уся падлога ў гаражы прадпрымальнага гамельчаніна. Побач праваахоўнікі знайшлі некалькі скарбонак з расійскай гарэлкай. Агульны аб'ём адабранай прадукцыі склаў 1300 літраў, кошт амаль 13 тысяч беларускіх рублёў. В отношении гамельчанина был составлен административный протокол. Санкция статьи предусматривает наказание в виде штрафа в размере до 100 базовых величин с конфискацией данного имущества.